Сябры, а ці ведаеце вы, што любая мова адрозніваецца ад іншых не толькі сваімі самабытнымі слоўцамі, але таксама і спосабам іх ужывання. Часам у блізкіх мовах падобную фразу аднолькава не пабудуеш. Да прыкладу, па-расейску мы можам сказаць «ідці за пакупкамі». Калі ж чалавек па-беларуску кажа «ісці за пакупкамі», то адразу бачна, што ён, як той казаў, не шарыць у тэме. Рэч у тым, што ў нашай мове «ісці за» можна ўжыць толькі ў непасрэдным сэнсе. Калі ты ідзеш за кімсьці ці чымсьці, што рухаецца наперадзе. Ісці за мішам, плесціся за сабакам, бегчы за аўтобусам. І калі сказаць «ісці за пакупкамі», то гэта значыцца, што паперадзе вас ідуць пакупкі, а следам за пакупкамі ідзяце вы. Гэта ж трэба мухамору аб'есціся, каб так сказаць, праўда ж? Па-беларуску мы ўжываем форму «ісці па што», а не «ісці за чым». Таму мы кажам «ісці па пакупкі», «ісці па хлеб», «ісці па малако» ці «па новы тэлефон». Веданне гэткага нескладанага правіла зробіць вашае маўленне чысцейшым. Таму смела кажыце «ісці па пакупкі». І праз некаторы час вы пачнеце размаўляць як Янка Купала і Якуб Колас. А я забыўся акуляры, таму пайду па акуляры. Вы ж заставайцеся здаровымі і хай будзе вам шчасце. Добрый дзень, шановное гаспадарства, а сёння мы размаўляем пра беларускую мову з мовазнаўцам, паліглотам, кандыдатам гуманітарных навук Вячаславам Чэрневым, які паходзіць з Расіі, але выбітна размаўляе па-беларуску. Добрый дзень. Добрый дзень, Вячаслав. Дзякую, што так ацанілі беларускую. Мне яшчэ вучыцца і вучыцца. Ох, я думаю, што шмат хто павучыўся б і ад цябе цудоўнаму вымаўленню. Адна з такіх рысаў, якую я ўжываю ў сваім маўленні даволі рэгулярна, вось не ведаю, ці правільна, бо яна характэрна якраз для вашага роднага рэгіёну. Гэта плюсквамперфект беларускі. Плюсквамперфект. Так. Гэта такі час, якога мы не спаткаем у расейскай мове. І у афіцыйнай граматыцы беларускай мовы яго таксама няма, толькі ёсць пэўнае адзначэнне, што ён сустракаецца ў гаворках. Але сустракаецца вельмі часта. Вельмі часта. Я быў пайшоўшы, я была зрабіўшы. Так, вось гэта менавіта ў нас на Шмяшчыне, так кажуць, быў зрабіўшы, быў паехаўшы, быў паснедаўшы, але ў іншых рэгіёнах часам гавораць быў, зрабіў, быў, паехаў, быў паснедаў. А у вас яшчэ ж можа быць проста паехаўшы, паснедаўшы, як... Можа быць, таксама. Гэта ўжо як проста мінулы час. Так. Я паехаўшы, ці там... Паехаўшы, гэта калі паехаў і ўжо вярнуўся. Пасля распавядае, што я паехаўшы тады і тады. Не, я дома, а маці, напрыклад, паехаўшы, то бок яе няма. Яе няма. Вось маем вынік. Гэта адна з такіх рысаў перфекту. Так. Дарэчы, у нас у рэгіёне таксама людзі, якія расейскамоўныя, ужываюць вось гэты плюсквамперфект. Был паехаўшы. Таксама так гавораць, і у нас мясцовыя краязнаўцы на гэта звярталі ўвагу. А, дарэчы, яны лічаць, што гэта расейская рыса, вось тыя, хто гаворыць па-расейску, а... Не, няма такого усведамлення, гэта проста інтэрферэнцыя беларускай у іхную расейскую, але няма такого усведамлення, што гэта нейкая... Свая ці не свая? Свая, так. Калі ўзяць лексіку, то ці фанетычныя, напрыклад, рысы беларускай мовы, то якія яны ў параўнанні да іншых? Тое, што вельмі добра захавалася, гэта з аднаго боку фрыкатыўнае «г», якое у старой маскоўскай рэдакцыі, стараверскай, царкоўна-славянскай мовы было, якое было яшчэ да 1905 году і ў новаабраднай царкве, сінадальнай, праваслаўнай. Праз тое, што гэтае «г» захавалася ў такіх старых мовах, можам меркаваць, што гэтая з'ява, фрыкатыўная «г», вельмі архаічная. Так, архаічнае суіснаванне вось гэтага выбухнога «г» і фрыкатыўнага «г». Пры тым, што ёсць у беларускай словы, якія выбухны «г» захавалі і фрыкатыўнага ніколі не мелі. Гэта запазычаныя. Гэта пазычаныя словы. Запазычаныя перадусім, так. У беларускай мове
больш захавалася паўнагалосся ў параўнанні нават да расейскай мовы, так, усходнеславянскай. Правда, але тут трэба адзначыць, што непаўнагалоссе ў расейскай мове гэта ўсё ж уплыў царкоўнаславянскай, паўднёваславянскай традыцыі. Калі я ўжо не ведаю, хто б сказаў па-расейску, што прыбраўся, мабыць, там у кватэры і выцер увесь прах. А на Львоўшчыне можна пачуць, што порохы у сэнсе пыл дасюль выкарыстоўваецца абсалютна нармальнае слова. Вось калі ўзяць такое цікавае слоўца, як блага, гэта міжмоўны амонім, Так. У расійскай і беларускай. І расеец і беларус зразумеюць гэта абсалютна па-рознаму. Так, абсалютна па-рознаму. Па-першае, у расейскай мове, калі б захавалася паўнагалоссе ў нармальным размоўным выглядзе, яно было б не благо, яно было б болого. У беларускіх гаворках ёсць слова балазе. Балазе, так, менавіта. А ў расейскай мове захаваўся тапонім Балагое між Масквою і Петербургам. Такое мястэчка. Вось, і гэтае Балагое якраз ад таго болого і паходзіць. Але у расейскай мове ёсць сляды таго, што благі не заўсёды значыла добры. Напрыклад, дзеяслоў блажыць, які ёсць і ў беларускай мове, у сэнсе так гучна крычаць, неяк так дзіўна паводзіцца, але і ў беларускай, і ў расейскай ўжо занепадае той дзеяслоў, не вельмі часта выкарыстоўваецца, праўда? Тут, напэўна, трэба звярнуць увагу, што паходжанне словаў з негатыўным і пазітыўным значэннем можа быць рознае. Так. Бо беларускае слова балазе і блага, якое цяпер ўжываецца ў расейскай мове, у пазітыўным значэнні яно мае адзін радавод, а блага з кепскім значэннем, з адмоўнай канатацыяй, гэта, кажуць, у беларускай мове балтызм. Менавіта так. Гэта супольнае яшчэ прабалтаславянскае слово, якое захавалася, скажам, у беларускай шляхам такога паступовага развіцця і фанетыкі, і іншых бакоў мовы таксама. А ў расейскай гэтае блага ў сэнсе добра, гэта царкоўнаславянізм. Калі ж вярнуцца да лексікі беларускай мовы, то некаторыя словы там гучаць вельмі так па-стараруску, вядуць свой радавод з часоў старажытнай Русі, так? І калі для беларускага вуха яны звучаць вельмі звычайна, нехта, недзе, некалі так, то, напрыклад, для расейца яны гучаць вельмі архаічна. Так, гучаць вельмі архаічна, альбо ўжо аддзяліліся ад таго кораня і змянілі значэнне. Напрыклад, некагда, у сэнсе калісьці, гэта рэдкае слова, а пераважна яно ўжо ў іншым значэнні выкарыстоўваецца. Праўда, няма часу, няма калі. Хаця некалі, таксама яно ўжывалася ў такім значэнні. Было. Некагда, як некалі, так? Было. О, таксама цікава. І дасюль ўжываецца, але ў такой высокай літаратурнай мове, у высокім стылі. Беларуская мова, яна афіцыйна прызнаная ЮНЕСКО уразлівай мовай. Так, уразлівая мова, гэта значыць што? Што большасць дзяцей на той мове гаворыць, ці то прынамсі яе разумее, можа ёй карыстацца, але сфера ўжытку мовы абмежаваная. Напрыклад, недзе ў дома ці на парафіі гаворыць чалавек па-свойму, па-беларуску. Так, але не ва ўсіх сферах так. Можна выкарыстоўваць. І, напрыклад, уся медыцынская нейкая дакументацыя не вядзецца ў Беларусі па-беларуску, толькі па-расейску. А тут такі цікавы прыклад ужо з маёй сям'і. Некалі быў такі перыяд, калі мае бабуля, дзядуля і малая тады яшчэ маці жылі ў Грузіі. Там нейкая была справа, што мелі там жыць. Не ў нейкім такім прыморскім мястэчку, не памятаю, здаецца, Почі. Што цікава, калі яны адтуль пераехалі, пачаліся праблемы. Бо ўся медыцынская картка маёй маці была запоўненая толькі па-грузінску. І давялося шукаць магчымасці, каб гэта ўсё перакласці, каб было каб было магчыма яе далей там лекаваць, ці то назіраць за станам яе здароўя. Вячаславе, калі ж параўнаць стан беларускай мовы са станамі моваў у іншых дзяржавах, якія некалі былі ў Савецкім Саюзе, то беларуская мова
перажывае найгоршыя часы? Ну, калі параўнаць з дзяржаўнымі мовамі іншых краінаў, былых рэспублікаў Савецкага Саюзу, тады, мабыць, так, гэта найгоршы стан сярод дзяржаўных моваў. Гэта не значыць, што усім іншым не даводзіцца таксама праходзіць праз нейкія цяжкасці, каб тую мову зрабіць рэальна дзяржаўнай. Ну, вось ведаем усе прыклад балтскіх краінаў, дзе расейская мова мае даволі высокія пазіцыі ў агламерацыях, у гарадах-метраполіях. Але паступова там таксама сітуацыя змяняецца. Так, цяпер змяняецца. Адыходзіць тое пакаленне, якое за першую мову мела расейскую. Прыходзяць людзі, якія нават калі вучацца ў нацыянальнай школе, так яны вучацца на 2 мовах. У Латвіі, здаецца, было 60 ці 80% на латышскай мове, нават у нацыянальных школах, ці то ў расейскіх, ці то ў польскіх, ці то ў яшчэ там якіх. І цяпер сітуацыя крыху змяняецца. Змяняецца яна і ў Казахстане, напрыклад, але там іншая дынаміка, бо, па-першае, казахаў на вёсцы нараджаецца вельмі шмат. Людзі вярнуліся да традыцыі, яны пераважна не з'язджаюць з вёскі, на вёсцы ім утульна, ім нармальна, камфортна. Нараджаецца вельмі шмат казахаў, якія з дзяцінства гавораць на роднай мове. Але гарады ў Казахстане таксама расійскамоўныя ці не? Залежыць дзе. Поўдзень Казахстану гэта казахскамоўныя нават гарады. Нават гарады Шымкент. Для мяне, як для чалавека з Беларусі, цяжка ўявіць горад беларускамоўны ці на іншай мове, які не расейскамоўны. А вось нават нейкая такая невялічкая зайздрасць. Што тычыцца казахстанскіх палякаў ды немцаў, яны вельмі зрусіфікаваныя, напэўна, ці не? Яны зазналі вядомага расейскага ўплыву, але яны здараецца даволі часта, што яны вельмі добра ведаюць казахскую. Быў такі народны паэт Казахстану, на жаль, ужо няма яго сярод нас, Геральд Бельгер, этнічны немец, які нават прымусіў задумацца казахскіх пісьменнікаў, бо быў з'езд казахскіх пісьменнікаў, дзе ўсе гэтыя людзі, якія мелі дачыненне з наменклатурай, з афіцыёзам такім савецкім яшчэ, гаварылі пераважна па-расейску, нават калі былі этнічнымі казахамі. Выходзіць спадар Геральд і кажа: «Казахтардан мен ғана қалдың маусында». Што я тут адзін казах застаўся, ці што? І даў прыклад таксама, так, іншым. Як можна, як трэба. Так. І што гэта нармальна. Вось такая прынцыповасць, гэта асноўны момант для захавання нацыянальнай мовы. Памятаеце сітуацыю, якая была ў Уэльсе, у Валіі? У Валіі, у Вялікай Брытаніі, так? Так. Там статус і стан мовы, як я вось даведаўся, там лепшы, чым у ірландскай мовы, так? Так. Праўда гэта? Праўда, там... Ім удалося адстаяць сваю мову, фактычна і адрадзіць яе і папулярызаваць? Яны выцягнулі са стану пагрозы знікнення да стану такога, які мае цяпер беларуская мова. Уражлівая мова, так. І гэта крок наперад у параўнанні з тым, што было. Цяпер... І гэта ўсё дзякуючы менавіта прынцыповасці мясцовых людзей, для якіх важна, каб іхная мова гучала, каб была на шыльдах, каб была ў тэлебачанні, каб можна было атрымаць паслугу на гэтай мове. Яны за часоў Маргарет Тэтчер, здаецца, нават дамагліся, каб быў канал, які цалкам спавяшчае, ці вяшчае толькі і выключна на мясцовай мове, па-валійску. А раней былі, вядома, нейкія перадачы на валійскай мове, але яны былі тады, калі большасць людзей не магла быць перад экранам тэлевізара, і чалавек ранкам выходзіў з дому, чуў ангельскую, прыходзіў вечарам таксама зноў чуе ангельскую. І каб такога не было, проста вельмі прынцыповыя людзі адстаялі тую ідэю, каб быў канал на мясцовай мове. Што яшчэ цікава, беларуская мова ў параўнанні з іншымі мовамі, скажам, Савецкага Саюзу, не толькі Савецкага Саюзу, былога, так, не толькі былога Савецкага Саюзу, але увогуле рэгіёну, калі шырока браць, вельмі кантактная. Яна штосьці дала і польскай мове, яна штосьці дала і латышам, і літоўцам, і яшчэ шмат каму, і расейцам таксама. Хаця б тыя самыя сырнікі, хутчэй кажуць, што ўкраінізм, але сыр у сэнсе тварог быў і ў гаворках беларускай мовы. Кажуць, нават само аканне, такое традыцыйнае, класічнае, маскоўскае, гэта з'ява беларускай мовы, якая вось пашыралася з захаду на ўсход. Некаторыя мовазнаўцы гэта адзначаюць. Ёсць такое. І вось што цікава, беларусы не трымаюцца асобна. Вось гэта прычына, дзеля якой беларуская мова з аднаго боку уплывае шмат на што, шмат на каго.
А з іншага, ну, ёсць такое меркаванне, напэўна, чулі, што а навошта мне тая беларуская мова, калі там у кагосьці родная літоўская, польская, расейская, яшчэ там якая. Родная мова гэта тое, але дзяржаўная гэта іншае. Гэта дзве ўсё ж такі зусім розныя рэчы. Добра, калі чалавек ведае польскую, будучы палякам, жывучы ў Беларусі. Добра, калі ведае там, не ведаю, цыганскую, будучы цыганом, жывучы ў Беларусі. Але гэта не значыць, што ён не можа не ведаць мовы дзяржаўнай. Напрыклад, у Бельгіі з гэтым даволі строга, наколькі я ведаю, там, калі ты да дзяржаўнага службоўца звяртаешся на адной з дзяржаўных моваў, то ён мае табе адказаць на той самай мове. Ну вось мне таксама цяжка ўявіць, нават калі браць іншыя рэспублікі былога Савецкага Саюза, каб там службоўцы не ведалі дзяржаўнай мовы. У Беларусі гэта цалкам магчыма і вельмі пашыраная нават з'ява. Вячаславе, пры вывучэнні любой мовы, у тым ліку і беларускай, што важна ведаць і на што звяртаць увагу, што можа дапамагчы ў вывучэнні моваў? Перш за ўсё, параўноўвайце не толькі словы, але і з'явы мовы, якую вы ведаеце, якую вы вывучаеце. Бо асацыяцыі з рознымі словамі, яны, вядома, на пачатку, ці там, калі слова не хоча запамінацца, бывае і такое, могуць дапамагчы. Французская «être en colère» — быць раз'юшаным, і польская ці беларуская «холера». Ага. Але калі такіх асацыяцыяў зашмат, гэта таксама атрымліваецца ўжо вельмі нездаровая практыка, калі ўсё адно звяртаешся да мовы, якую вывучаеш. Пачынайце думаць, як мага хутчэй, катэгорыямі той мовы, якую вывучаеце. І тут вось тая прынцыповасць, якая мае быць сярод носьбітаў беларускай мовы. Усе крыніцы інфармацыі намагайцеся, каб былі па-беларуску. Тэлефон, кампутар, газеты, часопісы, усё, калі магчыма, рабяце па-беларуску. Пішайце, чытайце і карыстайцеся мовай. Калі ёсць магчымасць дзесьці змяніць мову, то адразу змяняйце на тую мову, якую вывучаеце. Якую вывучаеце. Вось у выпадку, калі вяртаецца чалавек да беларускай мовы, зрабіць, каб усё было па-беларуску. Іншая справа, вельмі карысная, калі ты вывучаеш нейкую мову, тое, што і я казаў, што раблю. Кантакт мае быць не толькі з мовай, як сродкам камунікацыі, сродкам інфармацыі, але і з культурай, з ментальнасцю, з народам, які на гэтай мове гаворыць. І такім чынам можна вывучыць не толькі мову літаратурную, такую з кніжак, але і такую, як рэальна людзі гавораць. Вось не ведаю, наколькі натуральна вучыць моя беларуская, але вельмі натуральна. Але падаецца, што ў мяне атрымалася. Так. Дзякуй вялікі, Вячаслаў. Дзякую вам. Шчасліва, поспехаў, новых моваў у тваёй калекцыі, новых цудоўных людзей навокал, натхнення і ўсяго найлепшага. Узаемна.